На дрэве сиджу. Обалдеть! Гісторыя пра то, як на каляды апынулася ў лесе на дрэве. А ўсё цудоўна пачыналася. Традыцыйна арендавалі сябрамі вялікі дом падалі цывілізацыі. Прырода, сонца, мароз, свята. А на заходзе сонца, думаю, прагуляюся пару кіламетраў вакол дамка. Вёска, сонца, месяц, птушкі лятуць марозам напужаныя. Тут я і думаю, угледзюся ў лес, хоць ваўкоў якіх няма. Аж бачу, нешта шэрае глядзіць на мяне. Сэрца прыціхла, не варушуся. Гэта проста казуля. Невядома яшчэ, хто больш напужаўся. Я ці яна. Фуф, выдыхаю, любуюся апошнімі сонечнымі праменчыкамі і думаю, запішу вам, як я казулі напужалася. А далей глядзім з гукам. Я спыняюся, а шапацценне за маёй спінай не. Жесть! Мядзведь, курвадзікі. Няма калі думаць. Рукі в ногі і на дрэва. А тут я і убачыла агромную ласіную дупу, якая так драпала ад мяне, што пыл над полем клубіўся. Вось з гэтага дрэва я і даслала паведамленне сябрам у наш вандроўны час. А потым, як распавяла маці паляшучцы пра мае прыгоды, яна і кажа: "Можа пашаптаць цябе ад перапуду". Думаю, выжыву і так. Завтра павяду сяброўскую экскурсію на месца маёй баявой славы. Ці на лася. Спакойных усім калядаў. А калі прыгоды здараюцца, то лепш такія, каб пра вас шапталіся, чым вас адшэптвалі.